Гомельская область не просто будуе планы, але і інвестуе ў самае каштоўнае ў людзей. І львіная доля бюджэту больш за 64% у 2025 была накіравана на умацаванне сацыяльнай сферы. Што за гэтым стаіць на практыцы? Гэта значыць, што кожны работнік бюджэтнай сферы атрымлівае сваю заработную плату без затрымак. А студэнты могуць засяродзіцца на вучобе, ведаючы, што іх стыпендыі – гэта надзейная падтрымка. Гэта вынік мэтанакіраванай працы, выразнай стратэгіі и отказного подхода до бюджетных сродков. Годовые плановые назначения по собственным доходным источникам выполнены в целом по области более чем на 100%. По сравнению с 2024 годом наполняемость местных бюджетов увеличилась на 14%. Повышение эффективности использования государственного имущества и земельных ресурсов позволило привлечь в бюджет области почти 52,5 миллиона рублей, или практически 1,5% от общей суммы собственных доходов. У 2025 годзе Гомельшчына заявила пра сябе як пра рэгіён, дзе клопат пра родную зямлю. Гэта не проста словы, а справа. Да абнаўлення населеных пунктаў падышлі комплексна, ахапіўшы ўсе бакі жыцця. У гэтай справе галоўнымі героямі сталі жыхары вобласці і работнікі прадпрыемстваў. Іван Крупко ў сваім дакладзе аб выніках работы аблвыканкама адзначыў, менавіта ў гэтым і ёсць ярка выяўленае адзінства. Те проекты, которые у нас в Корме реализуются, они будут реализованы и в следующем году. И хотелось бы отметить, что для меня было сегодня очень важно подчеркнуть то, что сегодня сказал и Крупко Иван Иванович, наш губернатор, и член Совета Республики, председатель постоянной комиссии РУСы Михаил Иванович, в том, что и все наши цифры и показатели все-таки они должны трансформироваться в основные сферы жизни нашего общества. Асаблівая ўвага новым квадратным метрам, як адзначыў Іван Крупко, у 2025 не проста будавалі больш, а будавалі якасней. 500 000 квадратных метраў – гэта тысячы новых камфортных дамоў. І галоўнае, зараз на кожнага жыхара рэгіёна прыпадае рэкордныя 29,5 квадратных метров. Молодежь получает арендное жилье, после чего оно может приобрести его в дальнейшем для себя. Это важно. Про арендное жилье также была затронута тема о том, что арендное жилье дается не только в областных центрах, а также и в маленьких городах, и в сельской местности. В свою очередь, также молодежь получает жилье. Это помогает тому, чтобы молодежь закреплялась на своих трудовых местах. Гомельшчына разумее, сучаснасці будучыні любой сферы – гэта людзі. І калі гаворка ідзе аб прамысловасці, асабліва важна стварыць тую самую здаровую атмасферу, дзе хочацца працаваць і развівацца. У рэгіёне працуе клуб маладых прамыслоўцаў. Гэта не проста сустрэчы, гэта інкубатар ідэй, пляцоўка для росту, а для кожнага прадпрыемства кузня кадраў. Экономика – это люди, а люди – это основа нашей страны. Это самый главный трудовой потенциал. И, конечно же, без работы с кадрами нельзя строить работу на перспективу. На нашем предприятии работает система подготовки, продвижения кадров. И наши ребята не первый год входят в клуб молодых промышленников Гомельщины. Порядка 8 человек прошли за годы существования. Сегодня они все работают на руководящих должностях. Здорово, что такая система есть. Як адзначыў губернатор, у нас ёсць рэальная кропка апоры для далейшага руху. Задачы на новы год амбіцыйныя, але дасягальныя. Рост валавога рэгіянальнага прадукту на 3%, павелічэнне заробкаў на 12,5%, стабільны прыток інвестыцый і эфектыўнае кіраванне бюджэтам. Прыярытэты выразна пазначаныя, новыя вытворчасці, мадэрнізацыя існуючых прадпрыемстваў і праекты, якія прыносяць хуткую фінансавую аддачу. Тацяна Піменёнкава, Уладзіслаў Казлоў, Телерадыёкампанія «Гомель».